Уявіце, канец 30-х гадоў, заходняя Беларусь. Пыльнымі дарогамі ідуць басанож мужыкі ды цягнуць за сабой здаравезны дубовы крыж, спавіты ільняным фартухом. А цягнуць у бок крынак, каб жыўцом укрыжаваць на ім свайго куміра Іллю Прарока. З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне Віпрука» і сёння пра дзіўную секту альяшоўцаў, якую апісаў Алексей Карпюк у рамане «Вершалінскі рай». Нядаўна кнігу акурат перавыдалі ў Беластоку. Тут і цуды, і псіхоз, і канец свету, і народная вера, і народная цемната. А з усёй гэтай пазалотай і кадзільным дымам насамрэч вельмі беларуская гісторыя. Пагналі! Давайте зойдзем здалёк, каб пачуць атмасферу, добра? Калі думаеце, што секты, народныя цэліцелі, сеансы магіі ды калектыўны экстаз – гэта пра 90-е гады ды ўсе гэтыя дзівосы, якія нам паказвалі па тэлебачанні, то не зусім так. 90-е мы памятаем, а вось 30-е гады, канешне, не. Проста гэты файл у памяці выцерся. А там было падобна. І ў заходняй Беларусі, і ва ўкраіне. Напрыклад, на Валыні быў такі Іван Мурашка. Па вёсках ён хадзіў з грыфельнай дошкай з надпісам: «Я нямко, але хутка Бог мне адкрые вусны і на 7 мовах скажа вам, што рабіць». Урэшце выкінуў дошку і загаварыў: «Вы усе ў грахах, хутка канец». Так і з'явілася секта сіяністаў, бо Мурашка марыў пра перасяленне на гару Сіён, а сваю жонку, Вольгу Кавальчук, Прарок рэзаў брытвай па грудзях. Публічна. У яго духоўным кам'юніці гэта называлася «здымаць пячаці». Ці вось, падмаладзечна з'явіўся Прарок, які заснаваў секту планетнікаў. Дзядзька абвясціў, што мае місію ад Бога рассяліць пасля смерці мужикоў па розных планетах. Хош планету? Бяры! Доброму чалавеку добрая планета з чарназёмам, выганам для скаціны рэчанькай. Пад ключ. Людзі пачалі прадаваць свае гнілыя хаты, зямлю і ехалі да Прарока ў чаканні раздачы планетаў. Ну, проста Ілон Маск 30-х гадоў. Вось яшчэ. У 1931 годзе нейкі Восіп Вахлінскі з Падгайнаўкі абвясціў сябе жывым царом Мікалаем II. Выжыўшым ці ажыўшым, неважна. Жонку царыцай, ездзіў па вёсках на тройцы коняў, прымаў запрашэнні на банкеты, на службы ў цэрквах. Малебен з удзелам царскай пары заўжды сканчаўся гімнаў «Боже, царя храні». У хатах, дзе начаваў цар, сяляне выстаўлялі варту па начах. Ну, напэўна, каб цара не скралі. А вось у вёсцы Цялушкі, таксама пад Гайнаўкай, сяляне абвясцілі сябе анёламі. Зашыбіся. Цэлая вёска анёлаў. Скінуліся, купілі 6 званоў, павесілі па цэнтру вёскі на дубовую перакладзіну. А на перазвон збегаліся, каб пагаварыць з вышэйшымі сіламі. Адну з хатаў прызначылі каўчэгам. Ну, чаму б і не? Крацей, калі вам патрэбныя ідэі па добраўпарадкаванні тэрыторыі, бярыце, бясплатна. Ну і вось, цялушкінскія анёлы насамрэч былі філіялам секты Альяша, але вырашылі чакаць канца свету самі. Адкалоліся. Ну, каўчэг-то ў іх ёсць. І тут, нарэшце, мы пераходзім да Прарока Ільяша. Прарок Ілля. Галоўны герой кнігі «Вершалінскі рай». У вёсцы Грыбоўшчына жыў сабе Ілля Клімовіч, будучы прарок Ілля. Перад першай сусветнай ён паспеў зганяць на Расею да Іана Кранштадтскага, а гэта на той час модны такі духоўны лідар. Вярнуўся і пачаў будаваць у сваёй вёсцы царкву. Яна захавалася да сёння. А пасля была першая сусветная вайна. Альяш трапіў у бежанства на Расію. Зноў. Там яшчэ больш набраўся духоўнасці і святасці. І вось ужо па вяртанні дадому ў 20-е гады пачалася яго публічная кар'ера.
Клімовіч ругаў папоў, іерархаў, цыцылістаў, сацыялістаў, а сам рыхтаваўся да канца свету. Паралельна выганяў бесаў, ісцыляў, а вакол яго тым часам пачало збірацца кам'юніці. Адны лічылі яго прарокам Іллёй, іншыя Ісусам, зямлю, па якой ён ступаў, цалавалі, а вёска Грыбоўшчына стала Мекай. З усёй заходняй Беларусі, нават з Валыні туды цягнуліся вернікі з дарамі. У каго што было? Дываны, посілкі, куры, яйкі, кіўбасы, грошы, усё, што мелі. А прарок жа быў крэпкі хазяйственнік, таму дары оптам прадаваў мясцовым жыткам, грошы адкладаў. І так нечакана для сябе стаў вельмі заможным чалавекам, але каб падтрымліваць імідж, далей хадзіў у дранай свіцы, як просты чалавек. Побач з ім з'явіліся апосталы, як гэты на фота. Яны ж паралельна і заўхозы, а яшчэ жоны міраносіцы, накшталт жрыцаў. Дарэчы, цётка аўтара кнігі Алексея Карпюка сама ўваходзіла ў гэтае вузкае кола, набліжанае да Альяша. Таму аўтар ведаў, пра што пісаў. Урэшце прароку было адкрыццё. Іду я і бачу. Неба распаўзлося, і людзі, і каровы, і хаты. Застаўся толькі Вершалін. Горад такі, быццо я пабудаваў на пагорку пад лішчынай. Пасярэдзіне сабор вялікі вельмі, домікі ўсе з горкамі, прускім мурам пабудаваны. Вокны ў іх блішчаць на сонцы, бялеюць платы вапнай пабеленыя. Жарабяты сябе брыкаюць па выгане, дым з камінаў валіць, ды ветракі круцяцца. Смачная мова, праўда, распаўзлося, застаўся. Кайф. Крацей, Альяш прыдумаў будаваць рай на зямлі. Горад Вершалін, амаль Іерусалім. Па ідэі, увесь свет меўся згарэць у агні, а Вершалін застацца. І тыя, хто ў Вершаліне, увойдуць у светлую будучыню. Усе іншыя проста здохнуць. Вершалін – горад-сказка, горад-мечта. Існаваў гэты горад рэальна, захаваліся нават фотаздымкі ў форме агітацыйных паштовак. Там акуратненькія дамкі, фактычна аграгарадок. А вось атмасферка ў тым райскім месцы была вясёленькая, як і ва ўсім гэтым кам'юніці. Адна з самых моцных сцэнаў рамана – гэта экзарцызм, выгнанне бесаў з дзяўчыны Тэклі. Там цэлая драма. Вясковая дзеўка паехала ў вялікі горад і там вяла баемны лад жыцця. Пасля сама прыйшла да прарока каяцца, а ён зладзіў ёй нейкі дзец. У горадзе, нябось, цябе саўрацілі. У Гродні, у грэх увялі. Афіцэры, Жорж де Лясі на фолюшы. Набій мяне, святы старац, як паршывую сабаку, ты ж мужчына. Набій мне лягчэй будзе. І раздзявацца прымушалі. Прымушалі, святы отец. На стол танцаваць падымалі, грашыла з імі. Было. Лупі, чаго стаіш? Толькі не шкадуй, моцна з усяе сілы, ударка балела. Не чую, мацней! Вось такі экзарцызм на сяле. А праз пару старонак мы даведаемся, што ўсе, бадай, жанчыны і міраносіцы праходзілі праз нешта падобнае. І кожная ганарылася сваімі шнарамі, якія пакінуў святы старац. А дзядзеньку Альяшу, на хвіліначку, было ўжо пад 80 год. І я яго прасіла, каб пабіў, расказаўшы пра свой блуд. То як пачаў мяне свянціць той самай вяроўкай, як пачаў, аж потам пераняло, і слязьмі гэтаксама зайшлася. Затое забылася адразу на мінулае, хоць і залечвала пісягі на целе доўга. Святы чалавек, колькі людзям добра робіць. Шчаслівыя мы, Хімачка. Ох, ніц не кажам, Ліза. Шчаслівыя. Вось і што гэта? Самапрыніжэнне, нейкая залежнасць. Бо Альяш, ён жа на ланцугу нікога не трымаў. Самі ішлі, бо цуды тут робяцца. І з'язджаць не хочацца.
Аж не верыцца цяпер, што магла інакш жыць, кажа адна з гераіняў, нібы трапіла ў сапраўдны рай. Калі ведаеце, у чым сакрэт, адкуль гэты экстаз і залежнасць ад гвалту, пішыце ў каментарах. А мы набліжаемся да развязкі гэтай гісторыі. Нагадаю, што калі вы лічыце нашу працу вартай, давайце рабіць разам. Усе спасылкі для донатаў пад гэтым відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам бяспечна. Дзякуй. Пагналі! Чым усё сканчаецца? А сканчаецца ўсё на полі, куды прыходзяць сяляне з дзецьмі, у белым, урачыста, каб чакаць канца свету. Уся маёмасць прададзеная, нават ежа, нейкія сыры і хлеб, якія людзі ўзялі з сабой, валяюцца ля дарогі. Бо навошта яны на тым свеце? І грошы не трэба, і зямлі не трэба, нічога не трэба. У раі ўсё ёсць, як пры камунізме. А канца свету не адбываецца. Вечар, ноч, раніца, нічога. А прарок Ільяш недзе знік. І што людзям рабіць? Вяртацца? А куды вяртацца, калі ўсё ўжо прадалі? Вось пасля гэтага людзі спілавалі з малітвамі стары дуб ля дарогі, зрабілі з яго крыж, ды пайшлі свайго прарока укрыжоўваць. Праверыць, так сказаць, сапраўдны ці не. Чаму канец света ў яго не працуе? Але кніга сканчаецца зусім не гэтым. Замест апакаліпсісу сяляне дачакаліся чырвонай арміі ў 39 годзе. А самога Ільяша забіваюць немцы ў чэрвені 41-га. Тут, дарэчы, аўтар схлусіў, бо гістарычны Ілля Клімовіч знік акурат пры савецкай уладзе. Чаму знік? Ясна. А вось чаму аўтар схлусіў, я распавяла ў серыі пра самога Крапюка. Паглядзіце, калі цікава. У 1974 годзе раман быў упершыню апублікаваны як антырэлігійны твор. Зараз ён чытаецца хутчэй як гістарычнае палатно пра міжваенную беларускую вёску. Са сваёй мовай, з людзямі, якія баяліся выйсці з дому без шапкі, ці вераць у тое, што ад неба да зямлі 1000 вёрст. А яшчэ гэта вечная гісторыя пра маленькага разгубленага чалавека, якому хочацца у нешта верыць, у нейкую казку, у простае вырашэнне складаных праблемаў. І за гэтую веру, за саму веру, чалавек гатовы аддаць усё на свеце. Тады ў такія моманты, канешне, з'яўляецца прадавец мараў, які, магчыма, і сам паверыць у сваю місію. А як вы думаеце? Пра што гэта гісторыя? Пішыце ў каментарах, калі вам гэта бяспечна. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся. Пакуль-пакуль.